Дзень добры, шановнае панства! Колішняе мястэчка, а сёння вёска Межава. А знаходзіцца гэтая вёска ў Аршанскім раёне Віцебскай вобласці. Былое вялікае княства літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Ну і я вам хочу сказаць, паважанае панства, што хутчэй за ўсё назову сваю вёска атрымала ад слова мяжа. Магчыма, калісьці даўным-даўно ў невядома якія часы праходзіла тут нейкая мяжа. Ну а пазней на гэтай мяжы нехта ўзяў, заснаваў паселішча. Ну як назваць? Межава, таму што на мяжы. Ну дык што, заглянем у Межава. Наперад! Як толькі ты з усёй пяшчотай у сэрца мне зіранеш наўпрост, душа пакіне сваю самоту, каб не забыць ніколі пра мілосць. Святло сустрэч і боль расстання хачу дзяліць з табой заўжды. Руцэ рука, душы каханне і доўгі шлях праз дні гарады. Мы марных слоў казаць не хочам, усё без іх вядома нам. Да сэрца праўду даносяць вочы, і мы удзячны сэрцу і вачам. Святло сустрэч і боль расстання хачу дзяліць з табой заўжды. Руцэ рука, душы каханне і доўгі шлях праз дні гарады. Зямля, паважанае панства, гэтая тут заселена была вельмі даўно. І аб гэтым сведчаць параскіданыя тут вакол Межава гарадзішчы і курганныя могільнікі. І вось навукоўцы раскапалі тут вось гэтай курганныя могільнікі і сказалі, што тут у гэтых могільніках былі пахаваны крывічы. Вось гэта, паважанае панства, здаўна крывіцкая зямля. Я вам скажу, што вось на пачатку 20-го стагоддзя нашу Беларусь часта называлі Крыўе, а не Беларусь, альбо Літва крывіцкая. І вось Вацлаў Ластоўскі на пачатку 20-го стагоддзя, калі склаў свой слоўнік руска-беларускі, то ён яго назваў расейска-крыўскі слоўнік. І на пачатку 20-го стагоддзя на беларускай мове выходзілі такія часопісы, як «Крывіч», «Крывічанін». І вось у Вацлава Ластоўскага ёсць такі верш: «О зямля крывіцкая, крывёй тваіх сыноў куплялі славу гучную на Грунвальда палёг». Недалёка ад Межава ёсць вёсачка Чаркасава. І вось на ўскрайку Чаркасава, значыцца, ёсць урочышча Замчышча. А гэта значыць, што тут калісьці стаяў замак. І тут на ўскрайку вёскі захавалася колішняе гарадзішча ва ўрочышчы Замчышча. А навукоўцы яго даследавалі і сказалі, што гэта гарадзішча 6-8 стагоддзя нашай эры. Гэта крывіцкае гарадзішча. Тут калісьці стаяў крывіцкі замак. А побач з гарадзішчам вось тут на полі, тут быў курганны крывіцкі могільнік. Тут калісьці было вельмі шмат курганоў, але вось за савецкім часам
Ну і не так давно, я скажу, курганы гэтыя просто зраўнялі з зямлёй бульдозерам і поле распахалі. Вось гэты крывіцкі курганны могільнік быў распаханы, і сёння знаходіцца тут калгаснае поле. А насупраць гэтага гарадзішча у лясочку там знайшлі шмат курганоў вось крывіцкіх навукоўцы. Яны там налічылі 136 крывіцкіх курганоў. Вось стаіш зараз тут на гэтым старажытным колішнім месцы і нават не верыцца, што тут вось на гэтай гары ля возера калісьці быў вялізны шумны горад. Людзі пасяліліся на гэтай зямлі даўно, паважанае панства, а ў летапісы Межава патрапіла ў 1501 годзе толькі. Ну і якраз у гэтым годзе, 1501, нашым вялікім князем і каралём стаў унук Ягайлы, сын Казіміра Ягелончыка Александр Казімірович. І Александр Казімірович, значыцца, 7 кастрычніка 1501 года выдае грамату Пятру Фурсу на утрыманне вось гэтага двара Межава разам з усімі тут людзьмі і угоддзямі. Ну і запіс гэты зроблены ў літоўскай метрыцы. Дарэчы, вось метрыка завецца літоўскай, а запісы ўсе ў ёй зроблены менавіта на старабеларускай мове. Калі Пятро Фурс атрымаў вось гэты двор Межава, то ўжо год, як ішла вайна ў нас з маскоўскай дзяржавай за гэтыя вось крывіцкія землі. Ну, я вам скажу, што з маскоўскай дзяржавай у нас вельмі шмат было войнаў за гэтыя землі. Ну, і гэтым землям памежным перападала, канешне, больш за ўсіх. Ну, але кожны раз Межава адбудоўвалася і жыло далей. Ну, а што ж ты зробіш? Трэба жыць. І Межава жыло, усе жылі. І ўжо пад канец 17 стагоддзя Межава узгадваецца у летапісе як мястэчка. І яно тады ўваходзіла ўжо ў склад Дубровінскага графства ў Вялікім княстве літоўскім. Ну і належала яно тады сапегам. Ну а пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай гэтая зямля, вось Дубровінскага графства, увайшло ў склад Расійскай імперіі. Ну і ў сапегаў канфіскавалі гэтыя землі. І Кацярына II па свайму такому веленню гэтую зямлю ў вечнае карыстанне дорыць свайму фаварыту Рыгору Александровичу Потёмкину Таурыческому. І ён становіцца ўладаром тут у нас шматлікіх гарадоў і мястэчак, у тым ліку і Межава. А на той час у Рэчы Паспалітай, паважанае панства, быў падскарб'ем, міністрам фінансаў Ксаверый Любамірскі. Чалавек быў вельмі багаты. У яго было 300 вёсак і 14 гарадоў. Але пры гэтым, кажуць, меў дужа дрэнны характар. Перасварыўся там з усімі магнатамі, патрапіў у няміласць да караля Станіслава Панятоўскага. Ну, нават на Ксавера Любамірскага ў суд падалі. І Ксавер Любамірскі не стаў чакаць, якое рашэнне прыме суд, а вырашыў зрабіць зямельны абмен. І абмен зямельных уладанняў Любамірскі зрабіў з Пацёмкіным. Пацёмкін забраў уладанні Любамірскага з цэнтрам у Смеле. Ну, а Любамірскі забраў Дубровінскае графства Пацёмкіна, значыцца, куды ўваходзіла і Межава. Ну і вось 1783 года тут ужо пачынаюць уладарыць Любамірскія. І вось за тое, што Любамірскі перайшоў на бок Расіі, то Кацярына II яго вельмі шчодра дарыла. Яна дала яму шмат грошай, чын рускага генерал-лейтенанта і тытул князя. Ну, а калі прыходзіць смерць, то тут не дапамагаюць ні тытулы, ні грошы. Як той казаў, круці не круці, а трэба памярці. Селянін ты ці князь.
Ну і пасля смерці Ксавера Любамірскага Межава стала ўласнасцю ягонага сына Константина Любамірскага. Ён быў чалавек ваенны. На службе быў он з 1806 года. Ён служыў у гусарскім палку, а ў 1830 годзе ён пакінуў войска, значыцца, ў чыне генерал-майора. Ну і вось тут было мястэчка Межава, а тут вось на гары быў маёнтак панскі, які зваўся Константинова. Ну і магчыма, што гэты маёнтак Константинова быў названы вось у гонар Константина Любамірска. І ў тым жа 1830 годзе, калі Любамірскі звольніўся са службы, тут у Константинова распачалі будаўніцтва бровара. Ну, мусіць, генерал, пайшоўшы ў адстаўку, вырашыў піць толькі свае спіртусовыя напоі. Ну, каб дзе на палёнае не нарвацца. Ну і вось тут збудавалі бровар у Константинова, і ў 1850 годзе на гэтым бровары ўжо выпускалі трохпробнае віно 30 градусаў, а таксама спірт 100 градусаў. І ў 1850 годзе тут кіраваў, значыцца, гэтым спіртусовым заводам Ілья Шафман. Ну, а пазней бровар яшчэ перабудоўваўся. Ну, за савецкім часам ён таксама дзейнічаў па назначэнні. Ну, а сёння ён чамусьці апынуўся вось у такім стане, што, як кажуць мясцовыя жыхары, ён ужо аднаўленню не падлягае. Калі Любамірскі атрымалі Межава, а то на той час тут стаяла уніяцкая царква Пакрова Пресвятой Багародзіцы. Царква, как была вельмі прыгожая, стаяла на каменным падмурку, яна была крытая гонтам, а падлога была выкладзеная цэглаю. Ну, а вось у 1839 годзе уніяцкая Межаўская царква была ўжо перададзена праваслаўным, ну, як і шмат іншых храмаў Беларусі. І тады царкве далі шмат зямлі, і гэту зямлю царкоўную павінны былі апрацоўваць тут мясцовыя сяляне. У 1886 годзе па стараннях вось бацюшкі Васіля Карніцкага тут замест драўлянай ветхай царкоўкі распачалі будаўніцтва новай царквы, мураванай. Ну, а паколькі тады гэта была тэрыторыя северо-западнага края Расіі, то і царкву тут пачалі будаваць, канешне ж, у рэтраспектыўна рускім стылі. Царкву тут збудавалі, яна дзейнічала, але вось калі сюды прыйшлі бальшавікі, то ў 1930 годзе яны царкву закрылі, і ў царкве была мясцовая школа. Ну, а ўжо падчас апошняй вайны у 1942 годзе царква ізноў была перададзена вернікам праваслаўным, і тут маліліся людзі Богу. Яна дзейнічала да 1952 года, паважанае панства, пакуль жывы быў тут мясцовы бацюшка. А калі бацюшка памёр, то царква была зачынена, і вось да чаго яе давялі ваінствуючыя атэісты. Храм стаіць тут на гары каля рэчкі. І па ўсім відаць, што калісьці тут на гэтым месцы было паганскае свяцілішча.
Такія вось месцы называюць месцам сілы. І хрысціянскі храм на гэтым месцы паўстаў, відаць, вельмі даўно. Вось такія месцы вартыя павагі і пашаны. І мясцовыя жыхары тут вынеслі ўсё смецце адсюль, пачысцілі храм. І калі яны чысцілі вакол храма, вакол царквы і капалі зямлю, то выкапалі там вялікі каменны крыж. І гэты вялізны крыж яны паклалі вось сюды, у алтарную частку. Межава знаходзіцца на рэчцы Скуп'я. І тут калісьці вось на рэчцы, кажа, стаяў вадзяны млын, тут муку малолі. Ну і вось пасля смерці ўжо Канстанціна Любамірскага Межава становіцца уласнасцю ягонай дачкі Ганны Канстанціновнай, якая па мужу пісалася графіня Любенская. Ну і пры ёй тады тут было 2945 дзесяцін зямлі. Тут пры ёй дзейнічаў бровар, 2 карчмы. Ну і фальварку Канстанцінова стаяў цагляны панскі дом. Дык вось пад канец 19 стагоддзя, ці то пры графіні, ці ўжо пры яе дзецях, тут пачынаецца будаўніцтва новага мураванага дома. Ва ўсіх даведніках, пажаны панства, сказана, што Межаўскі палац будаваны ў маёнтку Дзеражынскіх. Но як ён патрапіў ад графіні Любенскай да Дзеражынскіх, я, паважанае панства, не ведаю. Ну, хутчэй за ўсё, дачка яе выйшла замуж за Дзеражынскага. Ну, карацей, у 1901 годзе палац тут быў збудаваны. Ну, і ён быў збудаваны ў такім новым на той час стылі мадэрн. Пасля вайны гэты палац яшчэ крышачку перабудоўвалі, але вось стыль мадэрн, ён захаваўся тут і па сённяшні дзень. Ну, і на сёння у гэтым палацы Дзеражынскіх у адной палове знаходзіцца праваслаўная царква Серафіма Сароўска, з другога боку палацы знаходзіцца сельскі клуб, а пасярэдзіне знаходзяцца там крамы. Не пустуе ён. Ну і гэты дом вось лічыцца гісторыка-культурнай каштоўнасцю і ахоўваецца дзяржавай. Каля палаца з боку царквы стаіць каменны крыж. І гэты каменны крыж раней стаяў вось каля вёсак Азярок і Пількавічы, але крынічкі. Ну і адны кажуць, што калісьці гэты крыж стаяў на магіле шведскага генерала. Ён там быў пастаўлены падчас паўночнай вайны. Ну, а іншыя кажуць, што гэты крыж проста знайшлі ў балоце. Ён быў у балоце, і калі рабілі меліярацыю, вось каля вёскі Азярок і Пількавічы, то гэты крыж бульдозерам скінулі ў рэчку там на месцы. Ну, а калі прайшлі тыя часы атэізму, то людзі вось Азярка і Пількавіч выцягнулі з рэчкі крыж і паставілі там ля крынічкі, што біла вось ля рэчкі. І гэты крыж стаяў там.
Ну і людзі Азярка, Пількавіч вось хадзілі да крыніцы, да крыжа. Ну і вось чамусьці бацюшка мясцовы з Межава вырашыў крыж перавесці сюды да храма. Ён узяў трактар цішком, паехаў туды, загрузілі яны на трактар. Ну і калі людзі мясцовыя ўбачылі там, то яны пачалі бараніць, каб гэты крыж вярнулі ім назад, і картляжгалі пад трактар, пад колы. Ну, крыж адзін раз адваявалі, другі, ну, але там бацюшка падключыў мясцовых улад, міліцыю, ну і ўсё ж такі людзей тых Азярка і Пількавіч крыж адабралі і прывезлі, паставілі сюды, паставілі тут для царквы. Ну, правільна ці неправільна, але за гэта крыжа вось тут спрэчкі ідуць яшчэ і па сённяшні дзень. За Межава у вёсцы Казечкі захаваліся вось магілы паноў Дзеражынскіх. А тут таксама быў іхні маёнтак, і ёсць яшчэ вось кавалачак парка тут захаваўся іхні. Ну, дык вось за саветамі склеп Дзеражынскі быў разрабаваны, але вось надмагільныя помнікі, дзякуй Богу, на фундамент не пусцілі. Ну і гэта вялікая рэдкасць для ўсходняй Беларусі, каб захаваўся вось і панскі палац, і цікава, што магілы паноў. У Межава захаваўся яшчэ старажытны колішні панскі парк. Ён тут быў закладзены ў 1901 годзе Дзеражынскімі. Ну і тут зроблена водная сістэма з раўчакамі, сажалкамі. А сёння ад вясновай вады да гэта водная сістэма аж бурліць уся. Яна звязана з рэчкай Скуп'я. Ну і тут вось у парку расло вельмі шмат розных экзатычных дрэў. І некаторыя экзоты захаваліся яшчэ і па сёння тут у парку. Ну і вось на думку навукоўцаў, гэты Межаўскі парк лічыцца самым прыгожым паркам Аршаншчыны. Калісьці Межава славілася сваімі вось садамі, таму што князі Любамірскія, яны самі садзілі сады і застаўлялі, кажуць, гэта рабіць сваіх сялян каля падворкаў, каля хат, садзіць яблані і вішні. І вось кожную весну тут проста ўсё залівала кветенню. Ну, як спяваецца ў песні, сады цвітуць адзін раз у год, ну, а каб у вашых душах яны цвілі, ну, чым больш, тым лепш. А то і заўсёды. Поспеха вам, все найлепшае і да новых сустрэч. Да пабачэння!